Латвія ўзмацняе кантроль за беларускімі таварамі, а рэжым Лукашэнкі пачаў вучэнні побач з украінскай мяжой. Вядомая пінская праваабаронца памерла ў шпіталі. На Віцебшчыне прайшлі масавыя затрыманні вайскоўцаў, а напярэдадні новага навучальнага года дэфіцыт выхавацеляў усё яшчэ не ліквідаваны. Таксама ў выпуску раскажам, як з-за жартаў сяброў мужчына трапіў у больніцу з апёкамі, як пацярпеў гістарычны будынак у Менску і што шакавала беларуску ў гатэлі пасёлка Акцябрскі. Добрый вечар. Вы глядзіце Вилньюс, мяне клічуць Васіль Калач. Аб галоўных навінах панядзелка 26 жніўня ўжо праз некалькі секунд. Націсніце на званочак, калі для вас гэта бяспечна і вы хочаце заставацца ў курсе актуальных падзеяў Беларусі і не толькі. Харчова-ветэрынарная служба Латвіі з учорашняга дня ўзмацніла кантроль розных беларускіх і расійскіх тавараў у пунктах памежнага кантролю. Узмоцненыя праверкі праводзяць у мэтах абмежавання рызыкі для здароўя людзей і жывёлаў, а таксама ў выпадку генетычна мадыфікаваных арганізмаў для навакольнага асяроддзя. Паводле харчова-ветэрынарнай службы Латвіі такое рашэнне прынята на падставе ацэнкі вынікаў кантролю з 1 красавіка па 31 ліпеня гэтага года. Таму на кантроль па-ранейшаму працягваюць паступаць партыі харчавання і кармоў беларускага і расійскага паходжання. Пры гэтым захоўваюцца асцярогі наконт іх бясшкоднасці, асабліва ў пачатку новага сезону збору ўраджаю. Узмоцненыя меры кантролю будуць дзейнічаць да 23 лютага 2025 года. У Гомельскай вобласці пачаліся двухтыднёвыя вучэнні тэрытарыяльнай абароны. Украінская МЗС заявіла, што Беларусь канцэнтруе войскі каля мяжы і зафіксавала прысутнасць вагнераўцаў. Паводле беларускага міністэрства абароны галоўная мэта вучэнняў, якія сціпла названыя праверкай, ацаніць узровень падрыхтоўкі тэрытарыяльнай абароны Гомельскай вобласці. Паводле ж украінскіх дыпламатаў, якія спасылаюцца на спецслужбы сваёй краіны, Беларусь пад выглядам вучэнняў канцэнтруе ў Гомельскай вобласці значную колькасць асабовага складу і вайсковай тэхнікі. Таксама зафіксавана прысутнасць наймітаў былой ПВК «Вагнер». Украінская МЗС указвае, што правядзенне вучэнняў у памежнай зоне і ў непасрэднай блізкасці ад Чарнобыльскай АЭС стварае пагрозу нацыянальнай бяспецы Украіны і сусветнай бяспецы ў цэлым. Яно папярэдзіла беларускі бок, што ў выпадку парушэння Беларусю дзяржаўнай мяжы будуць прынятыя ўсе неабходныя меры для рэалізацыі права Украіны на самаабарону. Сярод так званых распаўсюднікаў экстрэмісцкіх матэрыялаў у Беларусі не толькі цывільныя грамадзяне, але і вайсковаслужбоўцы. Віцебскай грамадскасці стала вядома аб нядаўным затрыманні 6 чалавек, якія аказаліся вайскоўцамі, што служаць пад Лепелем. Паводле тэлеграм-канала пратэсных двароў «Віцебск, я гуляю», судовыя працэсы, пазначаныя на гэтым і мінулым тыдні ў раскладзе Лепельскага райсуда, тычыліся мужчын, якія не з'яўляюцца мясцовымі жыхарамі. Праз прозвішча аднаго абвінавачанага ў так званым распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў выявілася, што ён служыць у вайсковай частцы 71327 у Заслонаве. Так атрымалася высветліць вайсковую прыналежнасць і астатніх так званых экстрэмістаў. Аб выніках разглядаў прайшоўшых судоў пакуль невядома. 24 жніўня 2024 года ў пінскай больніцы памерла праваабаронца, грамадская актывістка і старшыня мясцовай арганізацыі беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Вераніка Іванова. Яна была вядома сваёй актыўнай грамадзянскай пазіцыяй і барацьбой за правы чалавека, што неаднаразова прыводзіла да пераследу з боку рэжыму. Вераніку Іванову неаднойчы затрымлівалі і судзілі за ўдзел у мірных акцыях пратэсту. Яе кватэру неаднаразова абшуквалі, а маёмасць канфіскоўвалі. Агулам на актывістку наклалі штрафы ў памеры 215 базавых велічыняў, што складае каля 8600 рублёў. Вядома, што ў 45-гадовай Веранікі засталося 3 дзяцей. Старэйшы сын Кірыл ваяваў у складзе палка Каліноўскага ва ўкраіне. У канцы снежня 2023 года ён быў паранены пад украінскім Бахмутам. За дзень да гэтага яго маці асудзілі і аштрафавалі за публікацыю з лагатыпам палка ў сацсетках. У Беларусі ўжо менш чым праз тыдзень стартуе новы навучальны год. Пры гэтым у цэлым па краіне захоўваецца дэфіцыт выхавальнікаў. У агульнарэспубліканскім банку вакансій цяпер размешчана 1383 прапановы ад наймальнікаў. Паводле выстаўленых вакансій, заробак да 800 рублёў прапануюць па 614 вакансіях.
Ад 1000 рублёў гатовы плаціць 121 наймальнік. Як правіла, наймальнікі паказваюць у аб'явах сумы да выплаты падаткаў. Калі глядзець па рэгіёнах, то больш за ўсё выхавальнікаў не хапае ў Менску – 378, у Берасцейскай вобласці – 240, у Віцебскай – 189, у Гарадзенскай – 188, у Менскай – 169, у Магілёўскай – 147, а ў Гомельскай – 70. Нагадаю, закрыць дэфіцыт выхавальнікаў не ўдаецца не першы год. З-за памылкі, зацверджанай Міністэрствам культуры, пацярпеў гістарычны будынак у раёне Асмолаўка, што ў цэнтры беларускай сталіцы. Але і вінаватыя ў антыгістарычнай мадэрнізацыі будынку з пасляваеннай забудовы не панесуць ніякай адказнасці. У 2018 годзе Міністэрствам культуры быў зацверджаны праект зонаў аховы гісторыка-культурных каштоўнасцяў, раскіданых па кварталах за оперным тэатрам. Тады пад ціскам грамадскасці ў зоны аховы трапіла і забудова Асмолаўкі, якую праз адсутнасць афіцыйнага статусу помніка архітэктуры спрабавалі забудаваць новым жытлом. У дакуменце было прапісана, што забараняецца змена вышыні архітэктурнага рашэння і дэкору фасадаў усіх пасляваенных будынкаў Асмолаўкі, якія ствараюць непаўторны антураж раёна. Але цяпер выявілася, што ў тым жа дакуменце маецца грубая памылка. У рэгламентах пазначаны дамы, якія знаходзяцца ў суседнім квартале. Гэта азначае, што ніводны з дамоў у гістарычным квартале нічым не абаронены. А значыць, з імі можна рабіць што заўгодна. Надбудоўваць, прабіваць любыя праёмы, збіваць дэкор ці проста абшыць керамагранітнай пліткай. Ніякай адказнасці за гэта не будзе. У TikTok жанчына паказала ўмовы пражывання ў гатэлі ў пасёлку Акцябрскі Гомельскага раёна. Не ўсе гледачы паверылі, што такое можа існаваць у рэальнасці. Зайшоўшы ў нумар, аўтарка відэа выклікнула: «Ну што ж, мы вяртаемся ў Савецкі Саюз». Сануся. Посмотри, какая плиточка, какой кафель. А зеркало есть, ты что? Опа-на, какие тут откосики красивые. А коечки-то, кровати какие. Па словах жанчыны, суткі пражывання ў гатэлі каштуюць 72 рублі. З каментароў стала вядома, што гаворка ідзе пра трохзоркавы гатэль, які носіць аднайменную назву з пасёлкам і кіруецца камунальным прадпрыемствам. Гатэль размешчаны ў цэнтры пасёлка. У роліку жанчына дэталёва паказала абстаноўку нумара. Першае, што прыцягнула яе ўвагу, былі ўваходныя дзверы, афарбаваныя белай фарбай і абсталяваныя старамоднай ручкай скабой. На ўнутраным боку дзвярэй вісеў чырвоны знак з перакрэсленай цыгарэтай і надпісам «Не паліць». Відэа выклікала бурную рэакцыю карыстальнікаў. Многія здзівіліся, што такія ўмовы ўсё яшчэ існуюць у беларускіх гатэлях, а некаторыя і зусім адмовілі ў сапраўднасці гэтаму відэа. У гародні мужчына падпаліў майку спячаму сябру дзеля жарту і паплаціўся за гэта. У пачатку траўня трое сяброў весела бавілі час у прыватным доме. Перабраўшы спіртнога, адзін з іх, 36гадовы мужчына, заснуў на прыступках. Яго прыяцелі вырашылі не губляць момант і арыгінальна разыгралі яго. Спачатку пырснулі аэразолем у нос, а затым адзін з іх падпаліў на ахвяры майку. Дзіўна, але спачатку падпал не разбудзіў мужчыну. Толькі пасля таго, як сябры з цяжкасцю патушылі полымя, ён прачнуўся. Пацярпелы атрымаў лёгкія апёкі, але спачатку паведаміў медыкам, што траўмы атрымаў ад дамашняй печы. Аднак у пачатку чэрвеня, убачыўшы ў TikTok відэа са сваёй жартаўлівай сітуацыяй, ён вырашыў звярнуцца да сілавікоў. Цяпер сяброў жартаўнікоў могуць асудзіць на тэрмін да 1 года за наўмыснае прычыненне лёгкага цялеснага пашкоджання. У штогадовай бітве за ўраджай штогадовыя страты. Ад адвечнага ворагу агню гіне не толькі тэхніка, але і тое, за што гэтая бітва вядзецца, а менавіта збожжа. Так, надоечы, у Магілёўскім раёне на полі каля вёскі Булыжыца ўзнік пажар. У выніку згарэў цэлы гектар пшаніцы. 17 гектараў паводле ратавальнікаў удалося зберагчы. Пацярпелых няма. Поле належыць агракамбінату «Зара». У дадзены момант падлічваецца урон ад страчанай пшаніцы і ўстанаўліваецца прычына пажару.
Беларуская теннисістка Арына Сабаленко заняла 10-е месца ў рэйтынгу самых высокааплатных теннисістаў свету па версіі часопіса Forbes. За апошні год яе даход склаў 13 мільёнаў 700 тысяч даляраў. Прыкладна палову з гэтай сумы, 6 мільёнаў 700 тысяч, Арына зарабіла на корце, пацвярджаючы свой статус адной з вядучых спартсменак свету. Forbes адзначае, пасля другой запар перамогі на Australian Open у студзені гэтага года Сабаленко прапусціла Уимблдон з-за траўмы пляча, а таксама вырашыла адмовіцца ад удзелу ў алімпіядзе, каб адпачыць. Аднак ёй удалося вярнуцца на корт у выдатнай форме. У жніўні яна выйграла Cincinnati Open, перапыніўшы пераможную серыю Джесікі Пегулы і вярнула сабе другое месца ў рэйтынгу адзіночнага разряду. На маючым адбыцца US Open Арына разглядаецца як адзін з фаварытаў турніру. Акрамя поспехаў на корце, Сабаленко актыўна ўмацоўвае свае пазіцыі за яго межамі. У апошні час яна атрымала падтрымку ад франшызы Asahi Ballchain Oakbury і брэнда навушнікаў Master and Dynamic, што таксама унесла ўклад у яе даходы. Дарэчы, узначаліў рэйтынг самых высокааплатных теннисістаў іспанец Карлас Алькарас з даходам у больш за 42 мільёна даляраў. На другім месцы аказаўся серб Новак Джоковіч. Яго даход склаў вышэй за 37 мільёнаў. А на трэцім амерыканка Коры Гауф. Ёй удалося зарабіць за апошні год больш за 27 мільёнаў даляраў. Бізнесмены са Смаргоні пераўтварылі пусты завод у сучасны гандлёва-забаўляльны цэнтр. Такая ідэя ўзнікла ў Андрэя Віткоўскага яшчэ да таго, як будынак быў выстаўлены на аўкцыён. У 2020 годзе кампанія ЛТК Агра выкупіла аб'ект і пачаліся маштабныя работы па рэканструкцыі. Характэрна, што на прывядзенне старых завадскіх памяшканняў у сучасны выгляд пайшло 4 гады, даўжэй, чым планавалася з-за складанасці праекта і нечаканых цяжкасцяў, звязаных з адаптацыяй савецкіх пабудоваў. Аднак ідэю змаглі рэалізаваць, і цяпер гандлёва-забаўляльны цэнтр ЗОС займае 2 карпусы. Адзін на 3 паверхі, другі на 6, аб'яднаныя невялікім атрыумам. У комплексе ўстаноўлены 8 эскалатараў, панарамны і грузавы ліфты. Нягледзячы на скептыцызм некаторых бізнесменаў, Андрэй Віткоўскі упэўнены ў поспеху праекта. Смаргонь з насельніцтвам каля 40 тысяч чалавек, а таксама 15 тысячамі жыхароў з найбліжэйшых населеных пунктаў, на яго думку, мае вялікі патэнцыял. Ужо зараз каля 60% арэндных плошчаў, а гэта каля 5000 квадратных метраў, занята або знаходзіцца на стадыі заключэння дамоваў. Гэта ўсе навіны на сёння. А ўжо о 21 гадзіне не прапусціце жывы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашыя выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!